Алина Кондратюк по адукации настаўнік, але амаль усё жыццё займаецца жывапісам. За десяткі гадоў сваёй творчасці Алина Антоновна паспрабавала сябе ў розных накірунках, але бліжэй усё ж акварэль, пастэль і алей. Сёлета на выставе «Палітра душы» 25 палотнаў. Пераважна гэта пейзажы і нацюрморты. Я не случайно назвала сваю выставку «Палітра душы», потому что это приносит огромное удовольствие. Вы знаете, когда пишешь работу, все проблемы куда-то уходят. Сваю выставачную дзейнасць Алина Антоновна актыўна здзяйсняла ў мастацкай галерэі «Белард» увесь час яе работы. Цяпер жанчына шмат сіл аддае таварыству мастакоў «Мастэк» пры саюзе палякаў Беларусі, арганізуе выставы і пленэры, паездкі і сустрэчы. Работы Алины Антоновны, представленные на выставке «Палитра души», это в основном работы, которые она выполнила за последний год, 2019. И она, конечно, вложила и души очень много, и своих мыслей, размышлений и о жизни, и ситуации. Это можно увидеть даже в работах, и настроение свое показала. Сын мастачкі Раман пераняў талент ад сваёй маці, але ж тэхніка ў іх значна адрозніваецца. Раман аддае перавагу абстрактнаму жывапісу, але прызнаецца, кожную работу маці ён адчувае як ніхто іншы. Душэўны стан творцы, будзь ён спакойны альбо збянтэжаны, Раман разумее па гульні і сувязі колераў. Вижу ее настроение и что у нее лежит на душе, так сказать. В том, что она конкретно пишет, если это цветы, краски повеселее, так сказать. Здесь, значит, у нее тоже какой-то более счастливый этап жизни. Выстава «Палітра душы» продолжится до 4 вересня. Татьяна Гнатавец, Александр Сівіцкі, телерадиокомпания «Брест».